Добрый день. Вітаем всех на нашай першай прэсавай канферэнцыі каманды «Наша справа», якая балатуецца ў каардынацыйны савет у траўні гэтага года. Вітаем всех, хто далучыўся да нашай трансляцыі, вітаем журналістаў, вітаем гледачоў. Сёння на нашай прэс-канферэнцыі прысутнічаюць 7 прадстаўнікоў каманды «Наша справа», якія распавядуць, чаму мы балатуемся і з якімі асноўнымі тэмамі і месседжамі мы ідзём, і чаму менавіта за каманду «Наша справа» мы лічым трэба галасаваць. І першае я перадаю слова лідару спіса «Нашай справа», спадарні Розе Таранбекавай, дацэнту факультэта міжнародных адносін, кандыдату гістарычных навук, даследчыцы Цэнтру даследавання ўсходнееўрапейскага універсітэта Юстаса Лібіха. Калі ласка, спадарня Розы. Дякую великие за за то, что представили меня. Наша справа список номер 4 среди списков, выдвигаемых на выборы в Координационный совет. Наш основной лозунг «Не железной заслоне» или «Нет железному занавесу» для белорусов и белорусок между Европейским Союзом и Беларусью. Наша программа нацелена в первую очередь на решение вопросов и проблем обычных граждан, с которыми нам необходимо работать. Это наша главная цель и, как мы считаем, наша главная на сегодняшний день задача преодолеть эту дистанцию, которая существует, к сожалению, на сегодняшний день между политическими акторами, с одной стороны, и, собственно говоря, да, простыми белорусами и белорусками с другой. И для нас очень важно выделить вот эти основные проблемы, о которых будут говорить члены нашей команды. Я со своей стороны просто представлю ту часть программы, которая посвящена добровольцам в Украине. И эта часть программы, в первую очередь, программа нашего второго по списку, да, если говорить, члена нашего списка Анастасии Мохаммед. Она является боевым медиком, который воюет на сегодняшний день в вооруженных силах Украины. Она отлично знает проблему. У нее представлена в программе, цель ее программы — создание организованной системной помощи добровольцам и волонтерам из Украины, которые воюют в Украине, нашим белорусам, которые на самом деле до сих пор не получают такой помощи, я имею в виду системной помощи. Разовые сборы, акции не покрывают и не решают эту проблему, и вот Анастасия предлагает более системный подход, создать определенную систему помощи организационной в первую очередь реабилитации добровольцев и оказывать определенную помощь в вопросах легализации наших добровольцев и волонтеров в Украине. И в этой связи у нее есть не просто план, она уже начинает действовать, о чем она сама, надеюсь, будет говорить позже. И сейчас я хотела бы передать слово Виталию Ромашевскому относительно вопроса, какие конкретно мы сейчас предлагаем сделать шаги и действия для уже реализации нашей программы предвыборной. Пожалуйста, Виталий. Добрый день, дорогие сябры. Принцип працы нашай справы – гэта рабіць для беларусаў тут і цяпер. І таму мы выкарыстоўваем гэту прадвыбарчую праграму не толькі для таго, каб распавесці пра тое, што мы будзем рабіць, калі прыйдзем у каардынацыйную раду, але каб і скарыстацца гэтай нагодай рэалізаваць нашы пункты праграмы. Прыватнасць. Мы распачалі збор подпісаў пад зваротам да польскага ўраду под агульным месседжам «Не железной заслоне» паміж Беларусью и Польшей. Мы просим польский урад вернуть выдачу виз для белорусов на ўзроўні 2019 года, як минимум, а таксама разгледзець варианты без визу для простых белорусов, которые не имели адказнасць за рэпрэсіі. Мы таксама звяртаем увагу на проблемы з легалізацыяй, которые ўзнікаюць зараз у беларусаў, которые знаходзяцца ў Польшы, а я нагадаю, гэта больш за 300 000 чалавек. Асноўная маса палітычнай эміграцыі беларускай, яна знаходіцца сёння менавіта ў Польшы. І у апісанні под гэтым відэо вы можете знайсці старонку подпісную, праз которую вы можете поставить подпіс. Таксама мы просім, распавядайце сваім сябрам і знаёмым
Таму што адна справа, калі мы проста ходзім да польскіх палітыкаў, сустракаемся, просім за беларусаў. Іншая справа, калі беларусы кажуць, што гэта актуальна для іх. І мы мусім паказаць, што тысячы беларусаў падтрымліваюць гэты зварот, таму што калі жалезная заслона сёння усталюецца паміж Беларусю і еўрапейскім звязам, Беларусь на доўгія дзесяцігоддзі будзе прывязана да аўтарытарнай, да таталітарнай нават пуцінскай дзяржавы. І не жалезнай заслоне гэта не толькі пра магчымасць вандраваць, вучыцца, працаваць для беларусаў свабодна ў Польшы еўрапейскім звязі, не жалезнай заслоне гэта таксама пра нашу еўрапейскую будучыню, таму што ў беларусаў сягоння не толькі два шляхі: альбо далейшая інкарпарацыя ў Расію, акупацыя Расіі, альбо інтэграцыя ў еўрапейскую свабодную прастору. Калі ласка, падпішыце гэту петыцыю. Мы таксама анансуем тое, што 23 траўня будзе вялікі мітынг, пікет перад польскім сеймам. Мы заклікаем, дадатковая інфармацыя будзе з'яўляцца яшчэ ў нашых сацыяльных сетках. Падпісывайцеся, сачыце, але мы ўжо сёння заклікаем усіх жадаючых далучыцца і ў якасці валантэраў, і ў якасці ўдзельнікаў нашай кампаніі. Пасля таго, як наша справа войдзе ў склад каардынацыйнай рады, безумоўна, гэта дзейнасць будзе працягнута, спадзяемся, разам з вашай дапамогай. Дзякуй, спадар Віталь. І з падобнай петыцыяй таксама пачалі працу і ў Чэхіі, і пра гэта зараз распавядзе спадарня Елізавета Грычкова, адна з лідарак беларускага студэнцтва ў Чэхіі, палітолог, магістрантка Карловага універсітэта. Спадарня Елизавета, калі ласка. Добрый день. Я бы хотела анонсировать будущий сбор подписей не о железной заслоне помеж Беларусью и Чехией. Эта петиция будет направлена президенту Чехии, премьер-министру, а также представителям Сената и Палаты депутатов. Данное письмо будет объяснять, почему белорусы требуют открытия границ, потому что Чехия является достаточно проблематичным регионом в плане виз. Белорусы вместе с россиянами попали под визовый бан в Чешской Республике, так как белорусы считаются соагрессорами в войне в Украине. Основные требования в этой петиции будут о пересмотре закона о визовом бане в отношении Беларуси, снова возобновить выдачу туристических, гуманитарных, рабочих виз, выдавать гуманитарные визы не только потерпевшим от режима, но также их родственникам, потому что родственники являются заложниками режима Лукашенко. Также еще одним нашим требованием, это такое локальное требование по Чешской Республике, является продление срока действия такого документа, как цистовник правостатожности. Этот документ выдается сейчас в основном белорусам, у которых нет постоянного места жительства в Чехии, однако есть долгодобые визы, то есть это студенческие визы, это рабочие визы. И этот документ выдается всего лишь на полгода. Мы требуем, чтобы этот документ, который выдается вместо белорусского паспорта, был продлен с полугода до 1 года. Спасибо. Дякую, спадарня Елізавета. І зараз ми абмяркуем яшчэ одну важную тему для нашай каманды. Гэта тэма адукацыі, все, што звязана з адукацыйным працэсам, все, што звязана з рознымі ініцыятывамі в гэтым накірунку. І першае хацеў бы даць слова, гэта спадар Павел Терешкович, кіраўнік камісіі па адукацыі і навукі ў Коордынацыйным радзе, глава Беларускай асацыяцыі адукацыі і навукі, дацэнт, кандыдат гістарычных навук, этнолог, гісторык і антраполог. Спадар Павел, калі ласка. Вітаю, шановное спадарства. На сённяшні дзень я пакуль яшчэ старшыня камісіі па адукацыі і навуцы ў Коордынацыйнай радзе. Гэтая камісія была створана ў красавіку мінулага года. У склад яе ўваходзяць прадстаўнікі 4 фракцый Коордынацыйнай рады, але я хацеў бы падкрэсліць, што менавіта фракцыя «Наша справа»
была ініцыятарам стварэння камісіі па адукацыі і навуцы. Больш таго, гэта камісія стала адной з першых камісій, якая была створана ў сённяшняй каардынацыйнай радзе. І мы папрацавалі, конечно, не самы вялікі час, але нам удалося дамагчыся самае галоўнае тое, для чаго была і створана каардынацыйная рада. Нам удалося дамагчыся зрабіць каардынацыю паміж асноўнымі палітычнымі суб'ектамі ў галіне адукацыі дэмакратычнай Беларусі. Мы вельмі плённа супрацоўнічаем са структурамі і прадстаўнікамі офісу Светланы Ціхановскай і аб'яднанага пераходнага кабінету, якія займаюцца адукацыяй. Нам удалося падрыхтаваць мемарандум. Гэта своеасаблівая дэкларацыя палітыкі дэмакратычных сілаў Беларусі ў галіне развіцця адукацыі і навуцы ў будучыні. І калі вы нас падтрымаеце, калі мы зноў станем чальцамі каардынацыйнай рады, мы працягнем дзейнасць нашай камісіі і ў тым ліку зоймемся вельмі важнай справай стварэння першага сапраўднага беларускага нацыянальнага універсітэта. На жаль, у Беларусі сярод 50 вышэйшых навучальных устаноў на сённяшні дзень няма аніводнай, у якой бы навучанне велося на беларускай мове. Мы бы хацелі стварыць такую структуру ў замежжы, стварыць дзеля таго, каб гэтая структура стала своеасаблівым прытулкам для тых рэпрэсаваных выкладчыкаў і навукоўцаў, якія былі вымушаны з'ехаць з Беларусі. Мы хацелі бы, каб гэты універсітэт працаваў на тое, каб Беларусь была бачная у сусветнай акадэмічнай і экспертнай прасторы. Гэта вельмі складаная справа, ёсць шмат прыхільнікаў, і я спадзяюся, калі мы будзем выбраны ў склад каардынацыйнай рады, мы зробім паспяховыя крокі на гэтым шляху. Дзякуй. Дякую, спадар Павел. І мы перадаем слово таксама па гэтай тэме спадару Андрэю Лаўрухіну, кандыдату філасофскіх навук, акадэмічнаму дырэктару ІДСМБ, эксперту грамадскага балонскага камітэту і старшаму аналітыку Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. Спадар Андрэй, калі ласка. Дякую. Добрый день, уважаемые коллеги. Я хотел бы сказать, протягнуть ту думку, якую пачалі мои коллеги, и ў контексте, у рамках вось гэтага нашага дэвізу не жалезнай заслоне. Ён цалкам тычыцца таксама і супрацоўнікаў сферы адукацыі, навучэнцаў, выкладчыкаў. І гэта вельмі істотна, таму што гэта пра будучыню, аб якой мы ўсе марым. Але калі мы не будзем рабіць адпаведныя крокі у напрамку да гэтай будучыні, то яна будзе недасягальнай да нас. І адным з галоўных такіх крокаў з'яўляецца вось прадстаўленне магчымасцяў моладзі і выкладчыкаў ўсё ж таки быць на сувязі з Еўропай, быць у агульнай еўрапейскай адукацыйнай прасторе. Гэта не азначае, гэта вельмі істотна, што мы кажам аб тым, што усе, нават тыя, хто зараз ажыццяўляе рэпрэсіі ў галіне адукацыі, таксама будуць проста прыязджаць з асалодай у Еўропу і не будуць атрымоўваць вось тых забароны, якая цалкам ім адпавядае. Па гэтаму адна з нашых істотных мэтаў і ў рамках камісіі па адукацыі, і ў рамках нашых іншых структураў. Я б хацеў нагадаць, што чальцы камісіі па адукацыі стварылі таксама асацыяцыю па адукацыі навукі, першую незалежную асацыяцыю, якая таксама ставіць сабе вельмі амбітныя мэты. Дык вось, адна з істотных рэчаў і нашых задач – гэта маніторынг парушэння акадэмічных правоў і свабод. Гэта праца нам дазволіць зразумець, хто мае права выязджаць у краіны Еўразвязу,
а хто ўсё ж таки можа быць менавіта пастаўлена пад пытанне. Другая гэта падтрымка рэпрэсаваных настаўнікаў, выкладчыкаў і навучэнцаў. Гэта вельмі істотна, каб тыя, хто былі рэпрэсаваны за свае погляды, за сваю прынцыповую грамадзянскую пазіцыю, адчулі вось такую падтрымку і зразумелі, што нават у таких неверагодна цяжкіх умовах яны не будуць адны на адзін са сваімі праблемамі. Па-трэцяе, гэта сістэмная падтрымка працаздольнай і эфектыўнай сеткі адукацыйных ініцыятыў, як унутры краіны, так і за яе межай. Менавіта гэта дазваляе рэпрэсаваным настаўнікам і выкладчыкам заставацца ў прафесіі, а іншадумцам і навучэнцам у адукацыі. Мы лічым, што гэтыя гады, якія прайшлі, стварылі сетку ўжо і шмат ініцыятываў ёсць, але істотна зразумець, што нам трэба рабіць наступны крок, ладзіць каардынацыю, супрацоўнічаць і выходзіць на новы якасны ўзровень, калі все гэтыя праекты не зійдуць як вада ў пясок, а застануцца з намі нават пасля таго, як час тэрору і рэпрэсіяў скончыцца. Вельмі істотна, каб мы захавалі ты вялікі чалавечы капітал, які выйшаў за граніцы Беларусі, за межы Беларусі, і ты, якія засталіся пад ціскам сённяшніх уладаў і не могуць сябе рэалізаваць у поўнай меры. І менавіта для гэтага мы ставім сябе мэту стварэння такой камунікатыўнай і інфраструктуры, якая дазволіць усім гэтым ініцыятывам захаваць настаўнікаў, выкладчыкаў прафесіі, а студэнтаў, навучэнцаў у адукацыі. Толькі супольная, сумесная, салідарная праца дазволіць нам дасягнуць усіх гэтых мэтаў. Мы спадзяемся, што вы нас падтрымаеце ў гэтым, таму што будучыня ў нашых руках, і толькі ад нас залежыць, ці зможам мы рухацца ў гэтым напрамку. Мы верым, што гэта магчыма, і спадзяемся на вашу падтрымку. Я так понимаю, у нас некоторая техническая заминка. Прошу прощения, по всей вероятности сейчас к нам Садовский подключится снова, да, наш модератор появится. Добрый день, прошу прабачэння, тэхнічныя былі праблемы. Так. Дзякуй, спадар Андрэй, і мы зараз перадаем слово якраз таки по тэме студэнцтва нашим студэнцкім актывістам. І першае хацела даць слово Константину Акінчыцу, заснавальніку незалежнага прафсаюза Беларускай дзяржаўнай музычнай акадэміі, дзеючаму менеджеру вольного хора у Варшаве. Кай ласка, спадар Константин. Добрый день. Мы уже работали и продолжаем работать с стипендионной программой Калиновского. Мы ставимся за своей задачей улучшить, в принципе, возможности, расширить возможности для студенчества, для их обучения, для упростить их поступление в европейские университеты, с чем сейчас большая проблема не только в Польше. И у нас уже есть опыт коммуникации, есть опыт работы в этом направлении, мы планируем продолжать это дело. Дякую, спадар Константин, дякую. І так перадаем наступнаму нашаму выступоўцу, гэта Александру Паршанкову, кіраўніку камісіі па справах студэнцтва Координацыйнай рады, былы кіраўнік незалежнага студэнцкага прафсаюза БДУ, магістру гістарычных навук, дактаранту Карлова універсітэту. Спадар Александр, калі ласка. Добрый день, дорогие беларусы и беларускі. Сапраўды, я пакуль яшчэ застаюся кіраўніком камісіі па справах студэнцтва, і з вашай дапамогай праца гэтай камісіі можа быць працягнута ў каардынацыйнай радзе наступнага склікання. Наша галоўная мэта у гэтай камісіі была дапамагаць студэнтам вырашаць іх праблемы,
мы прымалі звароты студэнтаў і прымаем іх дагэтуль. І калі мы пройдзем у каардынацыйную раду, калі вы будзеце галасаваць за нас, то мы зможам падтрымліваць і студэнтаў далей, абараняць правы студэнтаў і моладзі. Гэта вельмі важна, бо на сёння, калі паглядзець паверхнасна, павярхоўна, то можна пабачыць, што працуе шмат праграмаў, беларускія студэнты атрымліваюць стыпендыі, дапамогу і гэтак далей, але сапраўды, калі зірнуць глыбей, бачна, што кожная праграма дапамогі беларускім студэнтам мае тыя ці іншыя пэўныя праблемы, з якімі можна працаваць і якія можна паляпшаць. І самае галоўнае не канцэнтравацца на дасягненнях, ісці далей, шукаць магчымасці і казаць, што тыя ці іншыя праграмы могуць быць дапрацаваныя, яны могуць быць палепшаны. Гэтым мы займаемся, гэтым мы будзем займацца. Я, як на сёння кіраўнік камісіі, маю досвед падобнай працы. Мы працуем са зваротамі, мы адказваем на звароты, мы робім усё, каб ні адзін беларускі студэнт ці студэнтка не засталася без дапамогі, падтрымкі і парады у цяжкай сітуацыі. Шчыра дзякую ўсім і разлічваю на вашу падтрымку у каардынацыйнай радзе наступнага склікання. Дякую, спадар Александр. Мы заслухали наших основных спикеров, лидеров списка команды «Наши справы». И зараз я хотел бы задать некалькі пытанняў, якія прыйшлі до нас праз мейлы, праз сацыяльныя сеткі, менавіта да каманды. І першае, напэўна, найбольш такое агульнае пытанне, гэта для чаго менавіта мне, як выбарцу, удзельнічаць у выбарах у каардынацыйны савет. Што мне гэта даст? Калі ласка, хто гатовы быў бы адказаць на такое пытанне? Если позволите, я отвечу. Для того, чтобы иметь возможность защиты собственных интересов, для того, чтобы услышали ваш голос, именно для этого необходимо участвовать в выборах в Координационный совет. Если вы голосуете, и не просто голосуете, а голосуете за нас, за нашу справу, то мы берем на себя ответственность за представление ваших интересов. Вчера, например, на дебатах, когда был задан вопрос, каким образом должна быть выстроена подотчетность Координационного совета, я сразу сказала, что в первую очередь мы подотчетны перед нашими выборщиками. И такую подотчетность мы будем устраивать достаточно регулярно, и я надеюсь, что не менее чем один раз в полгода. Вот. И если вы считаете, что ваши интересы совпадают с той программой, которая представлена у нас, а наша программа, она в первую очередь обращена на интересы простых белорусов и белорусок, то голосуйте за нас, и тогда мы будем нести ответственность за представление ваших интересов. Хотя бы для этого необходимо участвовать в Координационном совете. Как я понимаю, на сегодняшний день есть проблема дистанции серьезной между политическими акторами и обычными белорусами и белорусками, как внутри страны, так и за ее пределами. Вот мы хотим сократить эту дистанцию и обязательно давать обратную связь. Но не просто обратную связь в виде прекрасных, там, я не знаю, каких-то писем или обращений. Нет. Обратную связь в смысле разделить ваши проблемы, разделить ваши вопросы и поставить это не просто на обсуждение, а найти решение. И у нас есть уже, самое главное, опыт в решении таких вопросов, как, например, работа комиссии по образованию. Они рассматривали, например, вопрос, связанный с программой Калиновского, имеется в виду, да, интересов студентов, которые учатся по программе Калиновского, либо студенческая комиссия, куда обращаются студенты, которые сталкиваются с немалым количеством проблем и ограничений не только внутри страны, но и за пределами. Вот. И те возможности, которые у нас есть и будут, я надеюсь, с вашей помощью, если вы за нас проголосуете, мы будем полностью эти возможности использовать для того, чтобы защищать ваши интересы. Поэтому для этого необходимо идти в Координационный совет, и поэтому мы собираемся в первую очередь защищать ваши интересы, если вы проголосуете за нас. У меня пока все. Дякую вялікі за адказ. І задам тогда наступнае пытанне, якое таксама даволі часта гучыць, і яно лагічнае на самой справе. Чаму галасаваць менавіта за каманду «Наша справа»,
чым яна адрозніваецца ад іншых каманд, якія таксама балатуюцца ў Координационный совет? Может быть, Виталь ответит на этот вопрос? Калі ласка, спадар Віталь. Ну, па-першае, у нашай камандзе сабраліся людзі з розных сектароў. І я думаю, што гэта наша сіла. Тут і палітыкі, і прафсаюзныя дзеячы, і выкладчыкі, і студэнты, і медыкі. І я хочу сказаць, што наша справа, як у выглядзе фракцыі, існавала ў Координацыйнай радзе апошні год. І тое, што мы кажам сёння, мы ўжо спрабавалі зрабіць, знаходзячыся ў меншасці ў Координацыйнай радзе. Гэта менавіта наш падыход рабіць тут і цяпер для беларусак і Беларусі. Для беларусаў і Беларусі. Таму ёсць розныя падыходы да сённяшняй палітычнай апазіцыйнай дзейнасці. Многія кажуць, што мы павінны трэніравацца, прыйсці ў Координацыйную раду і проста трэніравацца, дэбаціраваць, калі раптам беларускі народ у будучым абярэ нас у парламент, то мы будзем падрыхтаваныя весці дэбаты. Нехта кажуць пра тое, што мы павінны дэбатаваць над будучымі праектамі законаў. Наша справа кажа пра тое, што сёння у беларусаў жахлівыя праблемы. І ў тых, хто знаходзіцца ўнутры краіны, і ў тых, хто выехаў сёння в эміграцыю. Таму што некаторыя краіны Еўрапейскага звязу ўжо сёння разглядаюць увесь беларускі народ як пагрозу нацыянальнай бяспецы. І Координацыйная рада, наша праграма у тым, сутнасць нашай праграмы у тым, што Координацыйная рада мусіць стаць як такім міжнародным міністэрствам замежных спраў простых беларусаў. Не дзеля таго, каб пралабіяваць інтарэсы дэмакратычных сіл, але дзеля таго, каб паляпшаць умовы жыцця беларусаў уже сёння. І глядзець, што мы можам дзеля гэтага зрабіць. Таму і збор подпісаў, да которого мы заклікаем вас далучыцца, таму што мы перакананы, што калі польскія палітыкі пабачаць тысячи подпісаў беларусаў з просьбай не зачыняць межы, з просьбай звярнуць увагу на тыя жахлівыя праблемы, которые ёсць сёння ў беларусаў в працэсе легалізацыі, таму што часам карты побыту ў Польшы чакаюць па 2 гады людзі, которые падаліся нават на гуманітарны побыт альбо на прытулак. І гэта ненармальна. Таму галасуйце за нашу справу. Мы, безумоўна, лічым, што лозунг «Не жалезнай заслоне паміж Беларусю і Еўропай» мусіць стаць адным з галоўных дэвізаў для ўсёй дэмакратычнай апазіцыі. Мы будзем шукаць хаўруснікаў у нашай працы і ў Координацыйнай радзе, і ў офісе Святланы Ціхановскай, для данным пераходным кабінеце. Наша задача звярнуць увагу беларускіх палітыкаў на праблемы беларусаў тут і цяпер і глядзець, што мы можам зрабіць ужо сёння для паляпшэння іх жыцця. Таму наша справа, для мяне, гэта выключная праграма, которую мала прапануюць іншыя спісы. Дзякую. Дзякую, спадар Віталь. Можа, хтосьці хацеў бы дадаць? Так, спадарня Роза. Я хотела бы представить просто слово всем остальным нашим членам команды. Я знаю, что белорусы скромные люди, и пока их не попросят высказать свое мнение, они не станут лезть вперед. Поэтому все-таки, да, спасибо большое, Александр, и остальных также призываю, мы были бы рады услышать ваше мнение, тем более, что каждому из вас есть что сказать. Я вообще очень горжусь нашей командой, потому что каждый из них является, каждый из членов нашей команды является просто, с моей точки зрения, настоящим, извините за это цветистое восточное выражение, бриллиантом. Так вот, наш бриллиант, Александр Паршенков, пожалуйста, Саша, скажите свое слово. Дзякуй за слово. Я хочу сказать, что мне сапраўды таксама падабаецца наша каманда. У нас няма выпадковых людзей, у нас кампактная каманда, і гэта не людзі, якія просто прыйшлі перамагаць у Координацыйную раду. Гэта не людзі, якія пачулі: ёсць магчымасць, давайте пойдзем, давайте набярэмся, ёсць нейкае імя, нейкі бренд, мы под гэта імя. Не, усе гэтыя людзі працавалі ўжо под гэтым лозунгам. Большасць удзельнікаў нашай каманды падзяляе гэты лозунг, я думаю, абсалютная большасць. І менавіта ў гэтым адметнасць. Прытым у нас ёсць экспертыза, тут кандыдаты навук.
прафесары, тут ёсць людзі экспертныя ў палітыцы, шматгадовыя эксперты у гэтым. Ёсць моладзь, ёсць актыўная моладзь, прытым кожны чалавек прадстаўляе таксама і розныя краіны. Тут і Чэхія добра прадстаўлена, і Літва, і Польшча. Кожны з нас мае значную сетку кантактаў. Мы ўсе працуем на Беларусь, і шмат хто проста дзесяцігоддзямі працуе на дэмакратычную Беларусь. Таму я хочу сказаць, што калі вы галасуеце за нашу справу, вы галасуеце, па-першае, за добрую каманду, а па-другое, вы не галасуеце за каманду папулістаў. Таму што тое, пра што мы кажам, мы ўжо рабілі, і мы робім, і мы будзем рабіць нават без каардынацыйнай рады. Але калі вы прагаласуеце за нас, і мы зможам ваш голас даносіць на самыя высокія ўзроўні, і яшчэ большай сілай, то тады, канечне, вось гэты лозунг не жалезнай заслоне, гэта будзе галоўны лозунг дэмакратычных сілаў, і ўсім будзе добра. І тым беларусам, якія знаходзяцца ў Беларусі, і тым беларусам, якія знаходзяцца ў вымушанай эміграцыі. Дзякуй. Что еще хотел бы сказать по образованию, например? Призываю наших уважаемых профессоров и доцентов высказаться. Ну, добре, я тады працягну гэтую тэзу, пра якую казаў Александр, што ў нас прафесійная каманда. Сапраўды, давайте вось паспрабуем параўнаць з іншымі спісамі. Ці будзе там такая колькасць кандыдатаў навук і тых, хто ўжо на падыходзе, я маю на ўвазе Алесі, я ўпэўнены, што не. Такой кваліфікаванай каманды з пункту гледжання вось прафесійнай экспертызы мы, напэўна, больш нідзе не знойдзем. Вось. Ну і яшчэ вось гэтае пытанне, навошта беларусам галасаваць увогуле за каардынацыйную раду. Дзеля таго, каб гэтая рада стала сапраўдным палітычным суб'ектам. І чым больш беларусаў прагаласуе, а гэта будзе вядома, гэта будзе бачна, тым больш уплывовым будзе голас не толькі рады, а вось тых, хто прагаласаваў. І уплывовым для тых, з кім мы вядзем перамовы, з кім мы размаўляем. Гэта наши зарубежныя партнёры, гэта партнёры па стратэгічнаму дыалогу паміж дэмакратычнымі сіламі і урадам Злучаных Штатаў Амерыкі з еўрапейскімі структурамі. Вось менавіта таму і трэба галасаваць, бо гэта дапаможа вырашаць нашы агульныя праблемы. І я яшчэ хочу падкрэсліць для тых, хто збіраецца ці не збіраецца галасаваць за удзельнічаць у выбарах у каардынацыйную раду. Я хочу падкрэсліць, што усе мы тут валанцёры. Мы не атрымалі аніводнай капейкі, аніводнага цэнта ці даляра за нашу працу. І вось гэтым, даруйце, каардынацыйная рада адрозніваецца ад другіх палітычных суб'ектаў дэмакратычнай Беларусі. Таму падтрымайце нас, а мы падтрымаем вас. Дзякуй. Андрей, пожалуйста, скажите еще что-нибудь. Я знаю, что вы всегда найдете, что сказать. Ну, таксама, калі ўжо завершыць гэты гештальт, чаму трэба ўвогуле галасаваць за каардынацыйную раду, я хацеў бы звярнуць увагу на вельмі просты факт. Для беларусаў гэта адзіны на зараз орган, які абіраецца праз выбары. Абодва два краі, і таталітарны рэжым у Беларусі, і, прабачце, дэмакратычныя прадстаўніцтва, прадстаўленыя Святланай Ціхановскай, гэта неабіраемыя органы у розных сэнсах, але і гэта вельмі істотна. Калі мы будзем жыць у такой палітычнай прасторы, дзе выбары не маюць ніякага сэнсу, і яны дыскрэдытаваны, і ці ўвогуле не існуюць, ну, тут кожны палітолог і кожны чалавек, нават вельмі скептычны да дэмакратыі, скажа, што гэта значыць, што гэта ўжо не дэмакратыя. Выбары – гэта канстытутыўны
вельмі істотны акт палітычнага жыцця дэмакратычных краінаў. І нават калі мы маем вельмі вялікі сумнеў, скепсіс, я ніколі не быў такім, ведаеце, ружовым, наіўным аптымістам. Наадварот, вы ведаеце мяне як эксперта, які дае даволі жорсткія і такія не надта аптымістычныя прагнозы. І тым не менш, вось гэта менавіта ты крок і ты вось шанс, калі мы ўсё ж таки не страцім пульс палітычнага жыцця. Калі мы будзем удзельнічаць у гэтых выбарах, калі мы будзем нашы палітычныя мускулы не прыводзіць у стан такі, калі яны ўвогуле мы не можам рухацца у будучыню, тую самую будучыню, з якой звязана і адукацыя, і навука, і ўсё наша жыццё, то гэта значыць, мы самі сабе знішчым як палітычных жывёл, прабачце. Вось менавіта па гэтаму я ўсё ж таки прапаную, не гледзячы на ўсе скепсісы, не гледзячы на ўсе забабоны, на ўсе жахі, якія існуюць таксама і ўнутры краіны, і па-за яе межамі, ўсё ж таки зрабіць гэты крок, рашучы крок. Гэта маленькая, але вельмі істотная справа. Паказаць, што мы нават у такіх жорсткіх, невыносных умовах, тым не менш, можам узняць наш голас, можам сказаць наше слово і можам прыняць удзел у палітычным жыцці. Калі мы гэта зробім зараз, нам будзе значна лягчэй у больш спрыяльных умовах жыць паўнавартасным палітычным жыццём, дасягаць усіх нашых мэтаў, якія мы самі перад сабой ставім. Дякую. Дякую, спадар Андрей, дякую, спадарня Роза, что представила, дала слово всем нашим кандидатам, всем нашим сябрам команды. Я хотел еще звернуть увагу на такой момент, что зараз проводится шмат розных голосований за в сродках массовой информации, за кого вы проголосовали на выборах в Координаційну раду. И хочу отзначить, что практично во всех этих голосованиях команда «Наша справа» займае топ-3 списа, и это так само подкресливает, что той потенциал, якой обладает команда «Наша справа», номер 4, за який мы все закликаем голосовать, уже зараз и он видовочный. И на опошек хіба я хотел бы попросить спадарню Розу сказать некое закругляльное слово. Спадарня Роза, коли ласка. Я призываю всех, кто нас сейчас смотрит и слушает, не только принять участие в голосовании, но принять участие в голосовании осознанно. Сейчас проходит много дебатов, и сейчас уже опубликованы программы списков. Пожалуйста, уважаемые наши выборщики, ознакомьтесь внимательно с этими программами, ознакомьтесь с теми дебатами, которые сегодня проводятся в разных средствах массовой информации. Например, через какое-то время, примерно где-то через час, у меня будут дебаты с Азаровым на Радио Свобода. Вчера были дебаты на канале Балаганов с Добровольским. Следите за нами. Я считаю, что наша программа и наша команда является оптимальной с точки зрения выражения интересов простых белорусов и белорусок. Миссия или задача, которую мы ставим перед собой, сокращение дистанции между политическими акторами, да, и остальным белорусским обществом, это, я думаю, миссия благородная. Таким образом мы сформулировали наш лозунг и наши пункты программы. Это второй момент. Третий момент, конечно, не забывайте, что наш номер 4 в списке. И последнее, что я хотела бы добавить, в связи с тем, что сейчас с нами пока нет Анастасии Мохаммед и других представителей боевых медиков в Вооруженных силах Украины, они сейчас находятся в Украине. Вот. Я бы хотела сказать, что это будет одной из самых ценных частей нашей программы, где мы подходим к вопросу о защите интересов наших добровольцев в Украине и наших волонтеров в Украине,
не с точки зрения, скажем, использования их политического капитала, а в первую очередь мы хотим оказать им помощь и поставить эту помощь на системную основу, потому что они остаются без, на самом деле, помощи, никто им не помогает при разрыве контракта. Я считаю, что это одна из самых тоже важных частей нашей программы. В целом мы нацелены в первую очередь на защиту интересов простых белорусов и белорусок. Я бы сказала, что наша программа является социальной программой достаточно сильной. И последнее, что я хотела бы отметить, я думаю, вы все убедились в том, что члены нашей команды имеют сейчас уже имеют опыт адвокации интересов белорусов. Мы уже сейчас предпринимаем реальные шаги по реализации нашей программы, даже невзирая на то, что мы еще пока не вошли в состав Координационного совета третьего созыва. Я надеюсь, с вашей помощью войдем. Следите, пожалуйста, за нашей компанией. Подписывайте, пожалуйста, нашу петицию, идите на голосование в Координационный совет и голосуйте за номер 4 «Наша справа». Спасибо за внимание. Дякую всім, дякую за виступи, за відкази, які були. І ми завершаємо нашу трансляцію. Всім до зустрічі. Всего доброго, живе Беларусь. Живе Беларусь, слава Живе. Украине! Живе Білорусь! Живе вечно. Денис, а линк на